тут, сябры? О, привітання, Топа. Добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Буслик, ты повинен мне допомогти. Ти серйозно? Ти звертаєшся до мене по допомогу? Ну, зараз тут нікого больш нема? Так, нема. Значиться, что? Що? Ой, Буслик, ну нейкі ты някемлівы. Калі тут больш нікога няма, я звяртаюся до цябе. Зразумеў? Топочка, не злуйся, я одразу гэта зразумеў. Просто здзівіўся, што ты звяртаешся по допомогу до мяне. Нічога дзіўнага. Ты мне патрэбны для эксперименту. Я з задавальненнем дапамагу табе з эксперыментам. Выдатненько. Тады нясі сюды сваю машынку. Якую? Ну, тую, якая вельмі хутка ездзіць. Ну, з якой ты ў твары шмат гонак выйграў. А, хвіліночку, зараз прынясу. Нясі, нясі. Паддоследны Буслик нічога не заподозрыў. Выдатненько. Ну што ж, працягваем вопыт. Вось я і машыначка моя. Раней ты мяне разам эксперыментировать не запрашаў. Ты яшчэ не перадумаў праводзіць свой эксперымент. Не перадумаў я, не хвалюйся. Итак, для эксперимента нам спатрэбіцца машинка Буслика и дядуляў молоток. Топочка, твой эксперимент перестае мне падабацца. Навошта табе адначасова моя машинка и молоток? Буслик, не хвалюйся, усё ідзе по плане. Зараз бяром твою машинку и з усяго маху стукаем по ёй молотком. Топа, не трэба! Ай! Ой, Топа, як ты мог зламаць мою машинку? Гэта нейкі дрэнны эксперимент, а ты дрэнны сябар. Буслик, расплюшчы вочы и погляди. Я не ломал твою машинку, я просто молотком по столе стукнул. Ой, як добра! Моя машинка целенькая. Дякуй, Топочка, што ты яе не зламаў. Выдатненько. Эксперимент атрымаўся. Ну что, Буслик, добрый у цябе зараз настрой? Здаецца, добры. Калі я вырашыў, што ты, што моя машинка зламалася, настрой у мяне стаў самы дрэнны, які толькі можа быць. А зараз мне стало крыху весялей. Вось і я кажу, эксперимент атрымаўся. Які эксперимент? Я пра яго з самага пачатку гаварыў. Ну, справа ў тым, што я выявіў цікавую асаблівасць. Калі кагосьці спачатку напалохаць нейкім здарэннем, а потым расказаць, што нічога такога не здарылася, усе так радуюцца. Значит, ты хотел мяне порадовать? Вядома, і ў мяне атрымалася. Ну, здаецца, я радуюся, але крыху не так, як заўсёды. Ай, Буслик, не чапляйся, гэта дробязі. А так я табе настрой палепшыў. Прывітанне ўсім. О, добрый вечер, Даник. Салют, Буслик. Зараз я з Данікам свой эксперимент паўтару, а ты маўчы. А пра што гэта вы там шэптам размаўляеце? У вас што, ад мяне сакрэты? Ну што ты, Данік, ну якія сакрэты? Просто мы раімся, як табе одну непрыемную рэч расказаць і не напалохаць. А што за непрыемная рэч? Даник, ты только не хвалюйся. Маўчы. Данік, памятаеш, ты нам сваю новенькую прыстаўку даваў пагуляць? Ну так, даваў. Вы ж прасілі. Да таго ж у мяне экзамены ў школе, і гуляць няма часу. Вось, а экзамены скончацца, і я яе ў вас хуценька забяру. Ой, Данік, на жаль, твоя прыстаўка зламалася. Як зламалася? Вельмі сур'ёзна. Раз! І разламалася на две часткі, а раскалолася. Мы не спецыяльна, ну так выпадкова атрымалася. Прабач. Пробач. Так, прыстаўка ж была зусім новая. Мне яе бацькі падарылі, а зараз наўрад ці падораць.
Данік, не сумуй і не слухай топу. Ён гэта несур'ёзна. Як несур'ёзна. А вось так, у яго сёння эксперыменты такія. Ён спачатку пужае і расстройвае, а потым кажа, што гэта няпраўда. І навошта ты так робіш, Топа? А мне здаецца, гэта вельмі добра ўздымае настрой. Вось ты, калі зразумеў, што з прыстаўкай усё ў парадку, ты ж уцешыўся, так? Ну, безумоўна. Што і патрабавалася даказаць. Сродак напалохаць, а потым суцешыць, працуе. Ну, сродак, безумоўна, працуе. Але так можна зрабіць адзін, ну, можа, 2 разы. А потым? Ну, а потым Топу ніхто верыць і не будзе. Гэта па-першае. Бо ўсе будуць ведаць, што гэта ў яго такі няпэўны сродак уздымаць настрой. А па-другое? А па-другое, Топа, пасля такіх эксперыментаў сяброў у цябе хутка не застанецца. Я ледзь стрымліваюся, каб з табой не пасварыцца. Данік, не трэба, калі ласка. Топа ўсё зразумеў, так, Топачка? Здаецца, так. Ну, калі амаль дарослы Данік пакрыўдзіўся на мяне, ой, прызнаю, мой сродак весяліць сяброў сапраўды няпэўны. Трэба шукаць іншы. Добра, што ты гэта, Топачка, зразумеў. Ну, прабачце, я хацеў вас развесяліць, а не пакрыўдзіць. Ну, проста так атрымалася. А зараз, калі ўсё добра скончылася, можа, разам з дзеткамі мульцік паглядзім. Гэта, лічу, таксама сродак для ўзнімання настрою. Добрая прапанова. Давайте глядзець. Давайте. Ну, мультики поглядели, а зараз... Мыем тварыкі і лапкі. Чыстим зубки и отправляемся у ложечки глядеть цікавыя сны. Доброй ночи, сябры. Можа, я у сне убачу добрый сродак, як уздымаць усім настрой. Ага. Убачыш. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама, каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, воченяты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.